Калі казаць пра людзей, якія вельмі важныя для разумення гісторыі Беларусі ў 20 стагоддзі, Раман Скірмут асоба безумоўная. Адна з такіх цэнтральных. Бо гэта ён адзін з першых, як паказалі мае даследаванні, публічна прагаварыў ідэю незалежнасці Беларусі ў 1918 годзе. Ён стварыў свой кабінет і, дарэчы, герб пагоні менавіта пры ім стаў гербом Беларускай Народнай Рэспублікі. У той час у Парыжы былі два камісара НКВД. І я ўпэўнены, што без не тое што згоды, я думаю, што папросту быў хутчэй быў загад. Каб ніхто не ведаў, ідзі забіць. Правесці там эксгумацыю і знайсці, дзе ляжыць ён і ляжыць Баліслаў Скірмут і нават двое ў адной магіле. Ну, але, ведаеце, в сённяшняй сітуацыі лепш гэтага не рабіць папросту. 85 год юбілей такі сумнай этой падзеі, а у нас неяк так атрымліваецца, што вельмі часта юбілей, нават сумныя юбілеі, яны з'яўляюцца нагодай паразмаўляць пра падзею альбо паразмаўляць пра чалавека. І чаму варта размаўляць пра Рамана Скірмута, я ўпэўнены, што варта пра яго размаўляць. Ну, можа, пачну з таго, што гэта чалавек, які быў депутатом Державной Думы Российской империи, был так званым краёўцам, то есть належаў до такой групоўкі, ну, палітыкаў, якія імкнуліся неяк палепшыць міжнацыянальныя стасункі на пачатку 20 стагоддзя, калі ўжо пачыналася эпоха нацыяналізму і пачаліся сутыкненні польска-літоўскія, беларуска-польскія, ды іншыя, і зыходзілі з таго, што папросту все гэтыя народы маюць агульную радзіму, былое Великае княства Літоўскае альбо беларуска-літоўскі край, і павінны проста належаць да адзінай нацыі, такой палітычнага тыпу нацыі. Ну, і ў 1916 годзе далучыўся ён да беларускага нацыянальнага руху і, як ужо шмат хто ведае, у 1918 годзе быў прэм'ер-міністрам Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, можа, не меў такой магчымасці, скажем так, бо там быў канфлікт з Юзефам Варонкам, мець, ну, цалкам быць, то есть прэм'ер-міністрам, ну, маючы ўсе паўнамоцтвы. Ну, але тым не менш, ён стварыў свой кабінет і, дарэчы, герб пагоні менавіта пры ім стаў гербом Беларускай Народнай Рэспублікі. Адышоў ад беларускай палітычнай дзейнасці ў 1919 годзе. Сама біяграфія вельмі цікавая. Это одна рэч. Другая рэч, якую трэба адзначыць, калі я праводзіў там Парэччы, кажу, там, маючы на ўвазе Парэччы Пінскага раёна, размаўляў з людзьмі пра Скірмута, пра яго трагічную смерць, то зразумеў, наколькі гэта была важная постаць для людзей, якія там той час жылі, і наколькі гэта важная постаць для тых, хто там жыве сёння. То есть уже адышлі нябыт тыя людзі, хто непасрэдна ведаў, сустракаўся з Раманам Скірмута, іх уже няма. Але іх дзеці, унукі таксама апавядаюць пра Рамана Скірмута, і вельмі часта пры гэтых аповедах я проста бачыў слёзы ў вачах. Людзі вельмі шкадавалі таго, што адбылося. Хоць забіты ён быў 7 кастрычніка мужикамі з Парэчча, з гэтай вёскі Парэчча. Найчасцей называюць імя Сільвестра Лукашыка, альбо па-вулічнаму Солавей. Пра яго гавораць найчасцей, бо там галоўны заводзіцца. Ну, але людзі вельмі шкадуюць. І калі аднойчы такой размове запытаў, чаму вы яго не абаранілі, то зразумеў, што пытанне, якое, відаць, трохі недарэчнае пытанне, бо жанчына сказала, ну, там нехта выйшаў, казаў, хлопцы, што ж вы робіце? Яму сказалі, маўчы, то і табе той ж будзе. Гэта была такі вось час беспраўя, зусім не да закону, так скажам. І вось гэта любоў людзей і трагічная смерць, таксама вельмі важныя рэчы, калі трэба казаць пра гэтыя все падзеі, згадваць смерць Рамана Скірмута. Ну і, канешне, тут я яшчэ думаю пра тое, што вось гэты верасень 2024 года вельмі шмат размоў пра пакт Молатава-Ріббентропа 85 гадоў. Пра 17 верасня і так званае ўз'яднанне Беларусі ў рамках Савецкага Саюза. І іншыя тэмы. Ну, вот падобныя з гэтага. То есть тут такія вот дамінуюць, я б сказаў, геапалітычныя тэмы. Але пры гэтым вельмі часта забываюць пра тое, што пры ўсёй геапалітыцы, а ўсё ж такі галоўны суб'ект гісторыі чалавека.
І от плюс рамана Скірмонта паказвае, між іншым, таксама ў яго лёсе, яго трагічным лёсе, яго смерці высвятляецца шмат што, ну, вельмі важнага для нас сённяшніх з таго верасня, кастрычніка 39-го года. А я маю на ўвазе тое, што вось пры ўсім тым, што мы можам як беларусы вітаць аб'яднанне ўсей беларускай зямлі, нават у межах там сталінскага лагера, мы не павінны забываць пра тое, што гэта аб'яднанне адбылося ў ну, в межах тоталітарнай Савецкай імперыі, дзе жыццё чалавека нічога не каштавала. І вот смерць Скірмонта, яго, дарэчы, швагра Баліслава, іх забілі абодвух, якраз пра гэта гавораць. Яны ў той час уже не займаліся нейкай палітычнай дзейнасцю. Это былі людзі, якія мелі ўжо каля 80 гадоў. Ну, але для той улады, тых першых саветаў, якія прыйшлі, яны былі прадстаўнікамі вось варожага класа. І таму падлягалі знішчэнню. Калі я распытваў людзей наконт матывы, чаму іх забівалі, то людзі весь час у парэчы казалі пра таго Салаўя, пра іншых, то яны былі хуліганы, казалі, што яны не працавалі, што яны такія п'яніцы былі. Ось, але я так весь час думаў пра тое, што ў той час у Парыжы былі 2 камісара НКВД. І я ўпэўнены, што без не тое, што згоды, я думаю, што папросту хутчэй усё быў загад. Каб ніхто не ведаў, дзяцей забіць. Якую небяспеку уяўляў 80-гадовы Скірмонт для савецкай улады? Ніякай небяспекі. Але папросту нейкія рэчы, якія былі раней у яго мінулым, не маглі выбачыць. Это адно, другое, што папросту ведалі, які вялікі аўтарытэт ён меў сярод людзей. І вось гэта было таксама недаравальна для той улады, якая прыйшла на беларускія землі. От хоць бы вось гэты момант я хацеў бы адзначыць. Ну і для мяне асабіста вельмі важна проста гэта дата, бо в свой час напісаў кніжку пра рамана Скірмонта і неяк так спрабаваў зразумець яго матывы яго жыццёвага шляху. Калі казаць пра далучэнне да беларускага руху, тут, ведаеце, мы гаворым палякі і так далей. Ну, тут трэба разумець, што была катэгорыя палякаў, для якіх беларуска-літоўскі край быў іх радзімай. Палякі таму, што так, у той часы ўжо з 17-18 стагоддзя вельмі часта, ну, значная частка шляхты перайшла на польскую мову, пераймала польскую культуру. Но пры гэтым я вот абсалютна пэўны, яны не станавіліся палякамі, такімі як Варшаве ці там недзе ў Кракаве там. Гэта былі мясцовыя людзі, это былі тутэйшыя людзі, такія тутэйшыя палякі. І калі на пачатку 20-го стагоддзя у расійскай імперыі, ну, гэта перыяд першай так званай расійскай рэвалюцыі, з'явілася магчымасць палітычнай дзейнасці, яны ўступаюць у гэту палітычную дзейнасць, прадстаўнікі гэтых мясцовых палякаў. І яны выступаюць не за каралеўства польскае, не за карону так званую сваёй палітычнай дзейнасці, яны адстойваюць інтарэсы Беларусі і Літвы. І ў нейкі момант, от, калі згадаць канец 1916 года, калі раман Скірмонт узначальвае беларускае таварыства памогі ахвярам вайны. Это была адзіная беларуская нацыянальная арганізацыя ў Мінску той часы. Вось яго эвалюцыя была ў нейкім сэнсе абсалютна зразумелая і заканамерная. У сітуацыі, калі Першая светная вайна, гэта сітуацыя, калі вельмі актывізаваліся нацыянальныя рухі. І ўжо тут і палякі думаюць пра даражэнне нацыянальнай дзяржавы, і літоўцы пра гэта думаюць, беларусы пачынаюць пра гэта задумвацца. Папросту гэта была такая, ну, вот, это быў свой асабісты шлях у Скірмонта абароны інтарэсаў беларускага краю. І таму далучыўся да беларускага руху. І таму актыўна ўдзельнічаў у беларускай палітычнай дзейнасці ў 1917 годзе. Нагадаю, што менавіта ён быў адным з галоўных арганізатараў беларускага з'езда беларускіх партый арганізацый 25 сакавіка 1917 года і стварэння беларускага нацыянальнага камітэта, які ж узначаліў. Ну і ён адзін з першых, як паказалі мае даследаванні, публічна прагаварыў ідэю незалежнасці Беларусі ў 1918 годзе. Прычым гэты артыкул быў апублікаваны ў нямецкай газеце Zeitung Центр-Армія, галоўны орган нямецкай акупацыйнай адміністрацыі Беларусі. Там уж прагучала гэта думка незалежнасці Беларусі, што самае цікавае, немцы пазітыўна адгукнуліся на гэты артыкул. Ну, потым аказалася, што нямецкая пазіцыя абсалютна хлуслівая і лицемерная, і Беларускую Народную Рэспубліку не падтрымлівалі. Ну, але ў тыя часы здавалася, што тут ёсць шанс.
ёсць шанс, і адна з вялікіх дзяржаў, так званых вялікіх дзяржаў, якія ўдзельнічаюць у гэтай вайне, можа падтрымаць Беларускую рэспубліку і незалежнасць. Роман Скірман, та і шмат хто іншых на тыя часы на гэта разлічваў. То есть тут ад краёвасці да беларускасці был такі цалкам заканамерны, зразумелы шлях. Но месца не до конца вызначана, гэта праўда. І калі я там праводзіў экспедыцыю, то ўзнікалі раз такія думкі, што можна вызначыць гэта месца. Бо там сёння фактычна стаіць два крыжа. Ёсць стаіць крыж памяці Скірмунта і на польскай мове, железны крыж, і стаіць крыж на беларускай мове з надпісам Роман Скірмунд, ну, па-беларуску, в адлегласці хіба там 30 недзе метраў. Это вельмі дзіўная сітуацыя, канешне, калі так лічым, што, то есть, часам бывае так, што можна на розных мовах паставіць крыж ці зрабіць надпісы на магіле, на адной магіле, а тут вот не проста два крыжы, тут рознае месца. Быццам быў палякаў свой Скірмунд, а беларусаў свой Скірмунд. Это быў адзін чалавек. І была такая думка, это можна было б зрабіць, думаю, што пры падтрымцы мясцовай улады взять дазвол і правесці там эксгумацыю і знайсці, дзе лежыць ён і лежыць Баліслаў Скірмунд, і нават двое ў адной магіле. Але, ведаеце, в сённяшняй сітуацыі лепш гэтага не рабіць папросту. Тут невядома, чым гэта ўрэшце абернецца папросту. Будзе іншы час, і можа Роман Скірмунд атрымае не проста упарадкаваную магілу, а атрымае помнік. Я лічу, што ён заслугоўвае помніку. Гэта чалавек, як і шмат хто іншы, хто загінуў у 39-м годзе. Пра гэта, дарэчы, вось афіцыйная прапаганда нічога не казала пра тыя савецкія рэпрэсіі, якія катком пракаціліся па заходняй Беларусі. Як не казалі пра тое, што насамрэч уз'яднання не адбылося, бо тая старая рыжская мяжа, яна захоўвалася да чэрвеня 41-го года. Дзеля таго, каб папросту праводзіць рэпрэсіі. Немагчыма было адсюль з заходняй Беларусі так проста выехаць, напрыклад, да Менску, трэба было афармляць дакументы, это был складаны працэс. І зразумела чаму. Каб не даведаліся, як насамрэч жывуць у тым савецкім калгасным раю людзі. І каб проста вось адсачыць, рэпрэсаваць, арыштаваць усіх, хто выклікаў падазрэнне ў той савецкую ўладу. Мы ведаем па тых 30-х годах сталінскіх, што падазрэнне выклікалі, амаль кожны быў на падазрэнне ў той улады. Якое месца, на ваш погляд, мусіць заняць постаць Романа Скірмунта у пантэоне незалежнай Беларусі? Цяжка сказаць. Я неяк пра пантэон незалежнай Беларусі не задумаўся, пра ўсіх, хто там трохі, можа, скажам так, ідэя, якая была больш важная недзе для пачатку 20-го стагоддзя. Пра пантэон незалежнай Беларусі не задумаўся, пра ўсіх, хто там трохі, можа, скажам так, ідэя, якая была больш важная недзе для пачатку 20-го стагоддзя. Але калі казаць пра людзей, якія вельмі важныя для разумення гісторыі Беларусі ў 20-м стагоддзі, Роман Скірмунд асоба безумоўная, адна з такіх цэнтральных. Бо гэта, скажам так, это чалавек, які выпадае з такога звычайнага нашаніўскага канону нацыянальнага руху. Это чалавек, які быў багаты, быў там землеўласнік, быў прадпрымальнік, атрымаў выхаванне у рамках, у межах польскай культуры, хатняе выхаванне. І для яго гэта была вельмі важная польская мова і гэтак далей. І вось гэты чалавек падтрымлівае беларусаў. То есть тут беларушчына, она не абмяжоўваецца там сялянствам ці там выхадцамі са шляхты, як там браты Луцкевічы. Яна закранала іншых. Гэта ідэя, якая была важна таксама для іншых. І тут не толькі адзін Роман Скірмунд, тыя часы Марыя Магдалена Радзівіл. Княгіня дэманстравала прыхільнасць, давала вялікія грошы. Дарэчы, адзіны зборнік вершаў Максіма Богдановича пры яго жыцці выйшаў дзякуючы яе падтрымкі. Гэта князь Антоній Радзівіл, гэта Эдвард Вайніловіч, такі лідар польскай супольнасці Міншчыны ў тыя часы. Можна яшчэ называць імёны. Это барон Шафнагель у Вільні. То есть шмат людзей, якія адгукнуліся на гэтую беларускую ідэю, якая была для іх цікавая таксама. І гатовы былі, і змагаліся за гэтую ідэю ў тыя часы. То есть Роман Скірмунд пашырае проста пэўныя межы такія, ведаеце,
такія кананічныя нейкія межы разумення, кім быў беларус і што такое беларус. Можа, тыя межы, якія вызначыла наша ніва ці вершы там Янкі Купала, гэта не толькі не толькі вёска, не толькі там шляхта, гэта таксама і людзі, якія належалі да арыстакратыі беларуска-літоўскага краю пачатку 20 стагоддзя.